боку, я дасылаю вітанне ўсім, хто мяне бачыць. Так незаўважна бяжыць час, мінаюць дні, гады, стагоддзі. І ў іх губляецца тое, што калісьці было надзвычай істотным і незаменным. Мы своеасаблівыя калекцыянеры культурных каштоўнасцей. Вандруем па вёсках, мястэчках, гарадах, каб паспрабаваць ухапіць тое няўлоўнае, што прагне паглынуць няўмольны час. І, натуральна, зрабіць яго дасягальным кожнаму. Вось і сёння выпраўляемся ў чарговую фальклорную экспедыцыю. Яе парадкавы нумар 650. Так што раю далучыцца, каб рушыць разам наперад у мінулае на захад краіны. Вышла замуж молодая, ой-ой-ой. Вышла замуж молодая, моя дочка лихая, а зязюля все куе. Вышла замуж молодая, моя дочка лихая, а зязюля все куе. Вару суп паён редкий, ой-ой-ой. Вару суп паён редкий, мяшу хлеб паён липкий, а зязюля все куе. Вару суп паён редкий, мяшу хлеб паён липкий, а зязюля все куе. Раз я мужу догодила, ой-ой-ой. Раз я мужу догодила, каву с бураком сварила, а зязюля все куе. Раз я мужу догодила, каву с бураком сварила, а зязюля все куе. Ён да мяне з кулакамі, ой-ой-ой. Ён да мяне з кулакамі, чаму кава з буракамі, а зязюля все куе. Ён да мяне з кулакамі, чаму кава з буракамі, а зязюля все куе. Чаго б'еш, чаго лаеш, ой-ой-ой. Чаму б'еш, чаму лаеш, як узяў, такую маеш, а зязюля все куе. Чаго б'еш, чаго лаеш, як узяў, такую маеш, а зязюля все куе. Даўно не бывалі на Гродзеншчыне, таму без ценю сумневу пераадолелі 198 кіламетраў. Прыехалі ў Погіры Дзятлаўскага раёна. Менавіта тут народны фальклорны калектыў філіяла «Гезгалаўскі дом культуры» пакажа нам сваіх валачобнікаў. А створаны калектыў быў маладым спецыялістам Аляксандрай Шыдла ў 1978 годзе. Яна злучыла вакол сябе лепшых спявачак вёскі. Саліравалі Ганна Адамаўна Едка і Ганна Мікалаеўна Дзядовіч. Рэпертуар падабраўся адразу, жанчынкі папросту прыгадалі песні сваёй маладосці. Менавіта на адну з іх і рыхтуюцца стварыць новае аздабленне саунд-прадзюсар Геннадзь Серакваш і спявачка Кацярына Якухна. И снова рад всех приветствовать в нашей студии. Начинаем работу над очень интересной песней про жену и мужа, про их отношения. Катерина, приветствую. Здравствуйте. Как впечатление от прослушанной песни? Впечатление самое лучшее, спасибо. Песню я ранее не слышала, но она мне очень понравилась. О чем песня задуматься заставила? Вы знаете, с песней меня связывает только лишь, что главная героиня песни тоже замужем. А в остальном, в целом, у меня с готовкой хорошие отношения и с мужем тоже. Но хотя в моей жизни был курьезный случай, вот в начале наших отношений с мужем, однажды я решила его удивить и приготовила ему пирог. Он был капустный, по моему мнению, должен был быть очень вкусным. И, в общем, я его не допекла немного, он внутри оказался сырым, но мой муж его съел весь. Почти как в нашей будущей песне, да? Ну, он нахваливал, он не хотел меня расстроить, поэтому до сих пор вот уже 10 лет вспоминает мне этот капустный пирог, когда ему удобно. Кацярына Якухна, артыстка, педагог па вакалу, вакалістка заслужанага аматарскага фальклорна-этнаграфічнага ансамбля «Неруш» БДУ. Лаўрэат міжнародных конкурсаў і фестываляў. У мінулым актыўна гастралявала за межамі краіны. В'етнам, Германія, Францыя, Расія. А восемь хлопцаў женятся, женятся, лёлі рано женятся, женятся. А за невесту сварятся, сварятся, лёлі рано сварятся, сварят. А калі хочаш взять і девку, лёлі рано взять і девку, то бяры на целый свет, лёлі рано целый свет, целый свет. Чыё ж гэта падвор'ейка, Христос воскрес, Сын Божий? Падвор'ейка зялёная, Христос воскрес, Сын Божий. А конейка свянцоная, Христос воскрес, Сын Божий. Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Добры дзень таму, хто ў гэтым даму. Ці можна вам спяваць святую песню? Спявайце, калі ласка. Для них святой нам день настал, со славой з гроба воссиял. Христос воскрес на вечный свет, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Субботня полночь лишь прошла, заранее дельная взышла. Как ангел в гробе дверь отверг, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Ту ночь к гробу жены шли и милосердная несли. Посмотрим гроб, там некто есть. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Там был ближайший рызали, посланец Божий был для них. Там светлый ангел был с небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Тем женам ангел там сказал: Христос Господь из мертвых встал. Что ищете, Его здесь нет. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. В церквах не койте и в домах, вам жизнь открыта в небесах. Радуйтесь, все люди здесь, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Как ангелы на небесе, радуйтесь все на земле. Радуйтесь, все люди здесь, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Мы з вамі прыпыніліся ў вёсцы Погіры за 6 кіламетраў на поўнач ад раённага цэнтра Дзятлава. Назва яе паходзіць ад балцкага слова гіры, што азначае лес. Якія яшчэ звесткі захаваліся з мінуўшчыны паселішча? Паводле пэўных меркаванняў узнікла паселішча ў 13 стагоддзі, калі князь Тройдэн дазволіў пасяліцца тут балцкім плямёнам прусаў і бартаў. Да 50-х гадоў мінулага стагоддзя тутэйшыя жыхары зберагалі сваю мову. Моўныя адметнасці ў свае часы вывучалі Вольтер, Бух, Валайціс, Відугерыс. Праца апошняга знаходзіцца ў фондах Дзятлаўскага музея. Менавіта ў Погірах нарадзіўся беларускі паэт, літаратуразнаўца, дзеяч нацыянальна-вызваленчага руху Ігнат Сымонавіч Дварчанін. Друкаваўся ён пад псеўданімам Іван Гудок. У цэнтры вёскі ў гонар слыннага земляка усталявана мемарыяльная дошка. Дякую вам, што хату не мінулі, завіталі, паспявалі. Дякую вам. Да поможи мне мою корзинку перекласти. Хорошо. Гляньте, який пирог тут у нас буде. Але ж і господиня, якая молодець. А яєчок кольки нам понадавала. А кільбаса яка. Ой, килбаса-то вообще. Ешьте на здоровечко. Заходите в следующем году. Поважана господинка, а може маєш дачушку вже на виданні? Маю. Саме їй поспіваємо пісню. Ну і каб у гэтым годзе даў Бог замуж пайшла. Дык мы яшчэ на вяселле прыйдзем, вясельную песню паспяваем. Дякую вам. Паспявайце, калі ласка. Добрый вечер, паненочка, вино, вино зелено, прошу демкнуть океночка, вино, вино зелено, океночка на завесах, вино, вино зелено, паненочка в добрых мыслях, вино, вино зелено. По покою похожая, вино, вино зелено, своего милого чакая, вино, вино зелено. Ой, с-под вильни, с-под виленьки, вино, вино зелено. Едет панич молоденький, вино, вино зелено. Под ним коник вороненький, вино, вино зелено. Под ним сядло злото жито, вино, вино зелено. Злотом шито, сребром бито, вино, вино зелено. Подъезжая ён до брамки, вино, вино зелено. Злота брамка, отчинися, вино, вино зелено. Слично, паненка, развеселися, вино, вино зелено. На ломочку попросися, вино, вино зелено. Али конічкам отгадися, вино, вино зелено. Али конечки добрые люди, вино, вино зелено. Яны раз у год побывают, вино, вино зелено. Паненцы песню поспевают, вино, вино зелено. Коханенка велька росла, вино, вино зелено. Каб веселье быстро стросла, вино, вино зелено. Больш не просим, як парвосим, вино, вино зелено. Белый пирог на всю мису, вино, вино зелено. Колбасою окрутивши, вино, вино зелено. Белым сыром завершивши, вино, вино зелено. Дякую вам за пісню. Дякую. Гляньте, Ой. о, якая сям'я. І Ой. господиня кольки надавала, і дзяўчынка во колькі яёчак. Ай, какая молодец. Падзякуйма Госпаду Богу, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Госпаду Богу, пані гаспадыні, Хрыстос васкрэс, Сын Божы, дай за яе валачобная. Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Мы традыцыйна вяртаемся з Погіраў на Дзятлаўшчыне ў сталічную студыю. І яшчэ крыху пра тутэйшых пявуняў. Зараз адраджаюць фальклорную спадчыну сем жанчын ва ўзросце ад 63 до 82 гадоў. У 2020 калектыў пацвердзіў найменне «Народны». На мясцовых танцавальных прыкладах імі была адноўленая знакамітая погірская кадрыля на 8 каленаў. А яшчэ абрады Юр'я і валачобнікі, які нам сёння і паказваюць. Будзем і надалей гасцяваць у Погірах. Пасля кароткага візіту ў студыю гуказапісу да саунд-прадзюсара Геннадзя Сыракваша і салісткі заслужанага аматарскага калектыву фальклорна-этнаграфічнага ансамбля «Неруш» Кацярыны Якухна. Радостно, с хорошим настроением вспоминаем про мужа, про пирог. Вышла замуж молодая, ой-я-ё. Вышла замуж молодая, моя долечка лихая, а зязюля всё куе. Вышла замуж молодая, моя долечка лихая, а зязюля всё куе. Отлично. Что ж, как по мне, движемся в нужном темпе. Как настроение? Спасибо, хорошее. Возможно, можно было бы как-то сымитировать вот этот вот момент удивления перед четвертым куплетом. Можете попробовать? Давайте. Я слушаю. Например, что-то вроде «Ой!» А еще выразительнее. «Ой!» Не верю. Ой! О, верю. В какой момент вы решили, что сцена — это ваша жизнь? О, вы знаете, я не помню этот момент, поскольку была очень маленькой. Вот в моем доме был подоконник вместо сцены, шторы вместо кулис и расческа вместо микрофона. И когда моя мама заметила вот такую тягу к пению у меня, она повела меня на прослушивание в музыкальную школу, описав это в ярких красках, что там будут сидеть, тебя прослушивать, споешь любимую песню, вот, а потом прохлопаешь ритм. Я очень испугалась этого, отказалась идти на прослушивание. А потом я уже сама туда все равно пришла вместе со своими друзьями, которые туда ходили. И так вот началась моя музыкальная творческая жизнь. Я сразу стала солисткой хора. Мне все понравилось. Я занималась на цимбалах. Прывітанне, бабулечка! Мае ж вы даражэнькія, мае ж вы дзетачкі, мае ж вы ўнучачкі. А я вас усё чакаю ды думаю, а дзе ж гэта мае дзетачкі падзеліся? А вы, напэўна, ўжо ўсю вёску абышлі? Абышлі, бабулечка, абышлі. Ой, бабулечка, ды паглядзі, колькі пачастункаў мы атрымалі. Тут цукеркі ўсе. Цукеркі далі, ах, як добра! Нават пирог нам далі. І пирога далі, ах, як хорошо. І кілбаси. І кілбаски далі майму Стьопку, але ж і добра. Червоные яечки. Ах ты мой маленький, червоные яечечки тебе дали. Ну, добра, деточки, добра. А вы давайте проходьте сюда до бабы. Проходьте, проходьте, сядайте вот сюда. Сядайте, сядайте, мои деточки. Деточки, але ж моя курочка так само для вас яєчок нанесла. Ви погляньте, які пригоженькі, червоні, пригожі. Зараз ми з вами погуляємо у гульню, яка називається бітки. Берете по яєчку, берете, тримайте, тримайте. Ось. А як гэта робіцца, нема чаго саромецца. Спачатку яечка аб зубкі пастукайце. Пастукайце, добра пастукайце. Крэпка яечка? Ой, крэпка, крэпка. А цяпер на вушка прыкладзіце, паслухайце. Калі яечка гудзе, моцным будзе, а калі не, то нехта разаб'е. Так, ну што, пачнём? Давайте старэшенькія з вас пачнём. Давайте вось. Хто? Хто будзе пераможца? Ну, бі, хутчэй. О, Уладзішак, тваё яечка разбілася. Ну, што зробіш, нічога, Палінка во у нас победила. Так, а цяпер вы давайце самыя малодшыя мае. Ну, стукайце. Ой, глянь, Ярышку, у цябе ўсё яечка разбілася. Што ж гэта такое? Хлопчыкам нашых не шанцуе сёння, праўда? Давай, Ксюшка, Ксюшка, пакажы сваё яечка. О, цэленька, добра. Так, ну а цяпер-ка давай вы. Давайце, Сцёпачка. Гляньце, ну што робіцца? У нашых хлопчыкаў сёння ўсе яечкі пабіліся. Пераможцы, малайцы, мае міленькія, малайцы. Добра мы з вамі сёння пагулялі? Ой, добра. Добра, добра. Я працягваю знаёміцца і знаёміць вас з легендамі і міфамі дзятлаўскай зямлі. Захавалася такое паданне. Быццам на невялічкай выспе сярод балот жыў самы галоўны, самы магутны змей, які мог адорваць людзей незлічоным багаццем. Пайшоў неяк да яго мясцовы хлопец, якога не надта любілі ў сяле. Дабраўся да выспы і пачуў грозны голас: « Што ты забыўся тут, чалавеча? Адказаў той, што прыйшоў па скарбы. Мовіў тады змей: « Адару я цябе, адное, толькі калі будзеш ісці, каб не падумаў а нічога кепскага. Пагадзіўся селянін, і з'явілася перад ім вялізная гурба каштоўных камянёў. Нагроб у мех і пайшоў да хаты. І раптам падумаў: цяпер я вам за ўсё адпомшчу. І тут зашипела нешта, заварушылася ў торбе, зірнуў, а там поўна гадзюк. Так і заелі хлопца гады за дурныя думкі. Шумят вербы каля грэблі, што я пасадзіла. Няма майго міленькага, што я палюбіла. Няма яго і не будзе. Паехаў в Адэсу, а мне сказаў: расці, дзеўка, на трэцюю весну. Расла дзеўка, расла красна, расці перастала. Ждала, ждала міленькага, та й плакаць і стала. Плачце, вочы, плачце, кары, така ваша доля. Полюбила казаченьку при месяце стоя. Не я яго полюбила, полюбила мать, заставила свою дочку весь свет. Горачку, весь век гараваць. І яшчэ адзін невялічкі перапынак, робім крок з мінулага ў сапраўднасць, з Погераў Дзятлаўскага раёна у Мінск. Погерскі народны калектыў — пастаянныя ўдзельнікі фестываляў рознага маштабу. Так, цягам апошніх 3 гадоў тройчы выступалі на абласным аглядзе фестывалі рэгіянальнага фальклору «Панямонне жыватворныя крыніцы». Штогод удзельнічаюць у раённым фестывалі фальклору «Вянок творчасці народнай». Ну і, натуральна, ў шматлікіх святочных мерапрыемствах раёна і за яго межамі. А нам самы час зазірнуць у студыю гуказапісу, каб убачыць, на якім этапе працэс пераўвасаблення запісанай у Погерах народнай песні. Хорошо. Еще здесь можно чуть-чуть больше народности добавить, чуть стильнее спеть. Ён да мяне з кулакамі, ой-я-ё. Ён да мяне з кулакамі, чаму кава з буракамі, а зязюля ўсё куе. А такой вопрос, а то, чем вы сейчас занимаетесь, вам нравится? То, чем сейчас я занимаюсь, мне очень нравится. Вторым человеком, повлиявшим кардинально на мою жизнь, является сейчас Романовская Ирина Ивановна. Я ей очень благодарна за все, что она делает. Да, мы с ней работали. Я ее прекрасно знаю, уважаю. Да, она великолепный специалист. Она отдает всю себя без остатка вокалистам, своим ученикам, нам. Да, она сейчас руководитель замечательного коллектива «Неруш». Я являюсь сейчас солисткой этого коллектива, вокалисткой, да. И мне очень нравится с ней работать, общаться, дружить. Над барыгожика ў хаце мужа загневалася жонка на мужа, загневалася жонка на мужа, залезла на печку, сказала нядужа: «Міленькі ходзіць, ручанькі ломіць, чаму ж моя міла са мной не гаворыць? Уставай, міла, я прынёс піва, адчапіся ад мяне, бо я ледзьве жыва. Уставай, міла, я прынёс гарэлку, адчапіся ад мяне, шукай сабе дзеўку. Міленькі ходзіць, ручанькі ломіць, чаму ж моя міла са мной не гаворыць? Уставай, міла, я прынёс дубінку, я прынёс дубінку, дай на твою спінку. Мілая встала, як і не ляжала, обняла мілога, дай поцеловала. Дзякуй табе, мілы, што ты дагадаўся на маю хваробу, спосабу дазнаўся. Мне не болела ни спина, ни кости, просто я ляжала з вялікае злости, просто я ляжала з вялікае злости». Мы працягваем знаёміць вас з людзьмі, якія жывуць у сваім простым сусвеце, займаюцца сваімі простымі справамі, але яны вартыя таго, каб пра іх ведалі, таму што гэтыя простыя людзі — мы з вамі. Наша традыцыйная рубрыка. Валянціна Гнаінская — чалавек, улюбёны ў ткацтва. Як людзі выбіраюць занятак, што стане сэнсам іх жыцця? Часцяком у дзяцінстве, убачыўшы, як з-пад рук бабулі выходзяць надзвычай прыгожыя, цікавыя рэчы. І спасцігнуць гэтую таямніцу прагне дзіцячая цікаўнасць. Ну, дарэчы, мне не давялося выбіраць эту справу. Я ўжо любіла ткаць. Ткаць я попробовала, дарэчы, у гадоў 4-5 у гэтай вёсцы, у вёсцы Погеры, у маёй бабулі Йотка Ніны Семёновны. Яна жыла ў гэтай вёсцы, на краю вёскі, беленькая хатка, яна захавалася яшчэ. Менавіта ў той белай хацінцы і пачала маленькая Валя ткаць. І не нешта просценькае, хаця ткацтва простым зусім не назавеш, а посцілкі. А ткалі тады без аніякіх асаблівых прыстасаванняў. Ткалі раней у нас у гэтай вёсцы на назе. Я яшчэ не навучылася, гэта мой наступны крок будзе ў гэтай прафесіі. І, натуральна, натхняюцца майстрыцы ўзорамі, якія даўней упрыгожвалі паясы, створаныя ў навакольных вёсках: Погеры, Зачэпічы, Гезгалы. Матуля Валянціны Гнаінскай гэтым рамяством займалася ў больш спрошчаным варыянце. Мама моя ўжо не ткала. Яна говорит, что ткала только уже такие простые какие-нибудь тканины. Раньше ж полотно просто ткали. Рабіць сподние, как раньше говорили, сподние, рубашки, портки. Ну, мама еще, уже постілки она не ткала, баба только ткала. Пояс на кожную жыццёвую падзею розніўся. А на вяселле рабілі багатыя, шырокія, з узорамі ўжо больш складанымі, типа ёлачкі, восьмирожка. Ужо маленькай дзяўчынка ведала, што ёй трэба наткаць на пасаг аж да 200 паясоў, каб было чым адарыць гасцей, радню жаніха, сватоў. Таму такія самаробныя паясы раней ніколі не прадавалі, а толькі дарылі. Марына Лотыш — супрацоўніца цэнтра рамёстваў. Менавіта яна ведае ад пачатку працэс, дзякуючы якому з нечага бясформеннага, зблытанага нараджаецца танюткая моцная льняная нітка, з якой пасля можна ткаць самыя розныя, але заўжды прыгожыя і карысныя рэчы. Нужно распрямить куделю так, чтобы она была вот более-менее похожа на нитку. А этим колесом это все закручивается и протягивается на шпульку. Яшчэ важна ведаць, што якасць ніткі залежыць наўпрост ад якасці кудзелі. Если куделя вычесана хорошо, прежде чем ее спрясть в нитку, ее нужно обработать. Чесать, специальные чесалки. И если это все хорошо вычесано, это у меня лен. Есть еще шерсть овечья. Ее труднее обрабатывать. Адкуль жа прыдбала Марына Лотыш сваё ўменне? Не з кніг і даведнікаў. Меня научила моя бабушка. Она жила в соседней Брестской области и говорит: «Садись, Марина, будем учиться прясти». А я посмотрела, и как-то мне это стало очень даже интересно. З напрадзеных Марынай Лотыш нітак пасля Валянціна Гнаінская і тчэ свае цудоўныя паясы. Кажуць у народзе, што першая спрадзеная нітка — гэта абярэг, а падчас працэсу задзейнічаныя абодва паўшар'і мозга. Так што нават, здавалася б, такое будзённае рамяство, як прадзіва, не простае, а вельмі складанае, насычанае шматлікімі сэнсамі і відавочным вынікам справа. Што ж, выснова такая: давайте не будзем абыякавымі, будзем аддаваць належнае тым, хто побач. Ну что ж, а теперь будем заканчивать. С какими эмоциями мы пришли к финалу? Ну, у меня вообще она сразу вызвала, ну, такой юмор, да, у нее большая юмористическая То есть такая у нас составляющая. Получилось сохранить настрой песни. Я очень надеюсь на это, да. Ну, эмоции в целом от процесса у меня только самые хорошие. Я впервые здесь нахожусь и испытываю даже немного адреналин какой-то. И мне очень интересно, что получилось в итоге у нас с вами. Ну, отлично. Я тоже рад, что вам понравилось, и надеюсь, что нашим зрителям песня тоже понравится. Я тоже очень надеюсь. Ждем обратной связи от наших зрителей. Ждем, очень ждем. Мінае час, і вось ужо застаецца ў гісторыі працэс надання новай вакальна-музычнай афарбоўкі для народнай песні і нашая вандроўка ў Погіры Дзятлаўскага раёна. Разам будзем слухаць «Выйшла замуж маладою» у выкананні салісткі ансамбля «Неруш» Кацярыны Якухна і прызначым новае спатканне праз тыдзень. Дарэчы, не забывайцеся: па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. І не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Вышла замуж молодая, ой-я-ё. Вышла замуж молодая, моя долечка лихая, а зязюля все куе. Вышла замуж молодая, моя долечка лихая, а зязюля все куе. Вару суп, а ён рэдкі, ой-я-ё. Вару суп, а ён рэдкі, мяшу хлеб, а ён ліпкі, а зязюля ўсё куе. Вару суп, а ён рэдкі, мяшу хлеб, а ён ліпкі, а зязюля ўсё куе. Раз я яму дагадзіла, ой-я-ё, раз я яму дагадзіла, каву з буракоў зварыла, а зязюля ўсё куе. Раз я яму дагадзіла, каву з бураком зварыла, а зязюля ўсё куе. Ён да мяне з кулакамі, ой-я.